Гістарычны максімум. Віцебшчына ў мінулым годзе дасягнула рэкорднага паказчыку па экспарце турпаслуг. Больш за 25 мільёнаў долараў. Падарожнікаў прыцягваюць розныя напрамкі ад аздараўленчага да рэлігійнага турызму. Усяго ў паўночным рэгіёне паспяхова развіваюць усе 13 відаў. У трэндах прыдзвіння прамысловы. З экскурсійнай групай на адным са старэйшых прадпрыемстваў Віцебска пабывала і наша здымачная група. Патрымаць у руках аўтэнтычны чаўнок, якім пракладвалі дывановыя ніткі, і ўбачыць замалёўкі першых мадэляў віцебскага камбіната. Месца сустрэчы экскурсійных груп змяніць нельга. Музей гісторыі прадпрыемства, якому споўнілася 125 гадоў. Клубок часу разблытваюць паступова ад вытокаў да нашых дзён з прыпынкамі на самых цікавых экспанатах. 15 савецкіх рэспублік з Ленінам на чале. Рэтра-эксклюзіў. Зараз у крамах такога не знайсці, ды і для 20-го стагоддзя асобнік рэдкі. На віцебскім прадпрыемстве такія рабілі толькі на заказ. За стагоддзя працэс стварэння дываноў, вядома, трансфармаваўся. Эскізы цяпер малююць не на палотнах, а на камп'ютарах. І ў каляровай палітры стала куды больш першапачатковых 4 фарбаў. Змянілася і абсталяванне. Стала больш прадукцыйным і аўтаматызаваным. У сучасным станку наўрад ці знойдзецца падабенства з яго прабацькам-калаўротам. Кожны цэх як новае адкрыццё. На каждом ковре есть свой узор. И этот узор может что-нибудь даже и обозначать. Люди сами делают эти узоры, а потом оставляют некоторые цвета, из которых будет состоять, так сказать, композиция ковра. Мне очень понравилась экскурсия на данное предприятие. Я узнал много нового о создании ковров, о производстве ковров. Маштабы вытворчасці заўсёды ўражваюць турыстаў. Тэрыторыя прадпрыемства 25 гектараў. Каб абысці ўсе цэхі і не заблукаць, спатрэбіўся б клубок арыядны. Ходят и говорят, мы думали все, что такое качество. Это обычные старые какие-то кросны, что-то такое маленькое. И когда они видят масштабы оборудования, всех сразу ого-го. Мы такого не ожидали. Не ожидали от объема производства, от масштабов территории. У нас красивый парк и яблоневый сад, которым мы тоже гордимся. Віцябляне і госці Беларусі ад малога да вялікага. Толькі летась дывановы камбінат наведалі больш за 2000 турыстаў. Лічбы растуць з кожным годам, як і спіс прадпрыемстваў Віцебшчыны, гатовых адчыніць свае цэхі для ўсіх, хто жадае на ўласныя вочы убачыць, як ствараецца якаснае, роднае, беларускае. Марыя Дзікан, Антон Левін, навіны, Віцебск.